Не было ў мяне па сей дзень забот, пакуль у нашай хаце не з'явіўся кот. Яго жонка ля ганку знайшла і з катом у хату, як з тыграм, зайшла. Зараз всё у нас наадварот. Маё месца ў хаце всюль займае кот, нават ноччу ў краваць. Ён да жонкі пад бачок залазіць спаць. Пачаў я з ім за ўвагу ваяваць. Сталі біцца мы з кацярай за краваць. З ім мы ваявалі ў двары. Перамог кот, бо ў яго ёсць кіпцюры. Зараз всё у нас наадварот. Маё месца ў хаце ўсюль займае кот, нават ноччу ў краваць. Ён да жонкі пад бачок залазіць спаць. Больш не буду гэтага кота трываць, больш не буду за ўвагу ваяваць. Адвязу нахабніка ў цёмны лес, хай яго там раздзярбаніць пес. Цяпер жонка шчасліва жыве, для яе я тыгар і касматы леў. У ложку спіць жонка цяпер пад бачком, спіцца лепш са мной, чым з нейкім там катом.